У мінулы аўторак у райвыканкаме адбылося першае пасяджэнне акруговай выбарчай камісіі Шклоўскай выбарчай акругі нумар 90 па выбарах дэпутата Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь 7-га склікання пад кіраўніцтвам начальніка ўправлення арганізацыйнай работы Галоўнага ўправлення арганізацыйна-кадравай работы Магілёўскага аблвыканкама Алексея Лаўранёнка. У ходзе пасяджэння старшынёй камісіі быў абраны Александр Гурынаў. Пад яго старшынствам пасяджэнне камісіі было працягнута і адбыўся разгляд шэрагу арганізацыйных пытанняў. Так, намеснікам старшыні камісіі абраны Алексей Дзядкоў, сакратаром Святлана Хадарэнка. Акруговая выбарчая камісія Шклоўскай выбарчай акругі нумар 90 па выбарах дэпутата Палаты і прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь 7-га склікання зацвердзіла план і рэжым сваёй працы. У буднія дні з 10 до 19, перапынак з 14 до 15. У суботу з 10 до 14, выхадны нядзеля. Адрес размяшчэння камісіі горад Шклоў, вуліца Ленінская, 76, другі паверх, кабінет 200, тэлефон 78 141.